Пачынаем з тыкса. Мы гулялі ў дэмку, але халера яго ведае, наколькі гэта актуальна ўвогуле. Так, давайте графіку адразу. Максімальная, ўсё ёсць. Яскравасць нармальная, ў прынцыпе. Няхай на гэтым узроўні застаецца. Але я, можа, буду мяняць, калі ў мяне святло будзе. NVIDIA Reflex. Чтобы гэта не было. Что такое NVIDIA Reflex? Я нават не ўпэўнены. Нешта уключаю сабе. NVIDIA Reflex. Ага, просто больш высокая рэакцыя. Каб сістэма хутчэй адказвала. Не думаю, што гэта прям неабходна. Upscale. Вось такі, не? Натыўна без апскейла. Генерацыя кадраў, я таксама не думаю, што нам патрэбна гэта, калі ўсё і так парадку. Адзінае, што, ведаеце... дарэчы, можа быць, аўтодэтэкт варта. Я тыркнуў нешта. Вось яно, тыркнуў я на аўтодэтэкт майго кампа. Добра, што ён тут зрабіў? Не, гэта мы на Макс выкруцім. Макс. Ну і добра, няхай. Калі будуць хоць нейкія праблемы, то мы... Блин, я не той націснуў. Зноў зараз прыйдзецца выставляць усё. Давайте Макс і ўсё. І хрэн з ім. Прамяніць? Сысці. Добра. Мне ён захаванне дэмкі пакінуў. Чат, ведаеце, што мы ўсё ж такі не будзем гэтай захаванкай карыстацца, там хоць і гадзіна 47. Я бы лепей спачатку пачаў. Зноў пачаў. Я не чакаў, што дэмка будзе трансліравацца, маё захаванне будзе працаваць. Я там праходзіў абы як. Я праходзіў просто так, таму што я разлічваю, што мне за гэта захаванне не будзе. Я выдаляю яго. Пачынаем па новай. Складанасць. Давайте хард. Таму што для ветэранаў, карацей. Вось такая хрень. Зноў жа, падзеі папярэдняй часткі. Калі вы не ведаеце, што такое стыкс, у мяне поўнае праходжанне ёсць першага і другога на канале. Вы можете паглядзець яго ў запісах на стрыме на Ютубе. На Ютубе усе запісы ўсіх стрымоў за ўвесь час. Можа быць, там пара стрымоў не закінута, але гэта там не зусім важнае штосьці. Вось. Ці нарэзкі таксама былі. Вось, і вы прапусцілі даволі вялікі кавалак, там што перад гэтым было две часткі ажно, і яшчэ адна, як спін-офф, з якога ўвогуле пачалася ўся серыя стыкса. Вось, але зараз я вас буду тлумачыць, што ўвогуле адбываецца. Мы гуляем за гобліна, які з'яўляецца злодзеем. Ён па сутнасці крадзе рэчы і звычайна кагосьці працуе і жыве сваё лепшае жыццё тым, што як бы проста бавіць сабе час, так? У яго ёсць, я не ведаю, варта ли спойлерыць, але спойлеры пойдуць зараз жорсткія, прям жорсткія, таму што яны могуць быць важныя для сюжэта гэтай гульні. У другой частцы гэта было не важна, але першую частку я вам усё ж такі распавяду. У гэтым сусвеце няма гоблінаў. Іх не існуе. Мы гуляем за гобліна, які не з'яўляецца гоблінам. І нягледзячы на тое, што ёсць цэлая такая штука, і пра яе будзе ўзгадвацца як зялёная лавіна, альбо нешта такое. Яны называюць зялёная навала, можна сказаць. Вось. Гэта тое, што гобліны нападаюць на гарады, гэта па сутнасці мясцовыя пацукі, якія напружваюць усіх. Вось. І ўсе раз ад гэтага страдаюць. Гэта ўсё за падзеі першай часткі гульні. Зялёная чума. Можа быць так. Нешта такое. Яны неяк называюць, але, карацей, па сутнасці праблема гоблінаў. Усе расы спрабуюць вырашыць гэтую праблему. Гэта ўсё клоны стыкса. А стыкс сам па сабе не гоблін. Ён калісьці быў оркам. Вось. Ён стаў, я не памятаю дакладна дэталі, чаму ён... Гэта па сутнасці высушаны доўгажывучы орк.
які по-мойму за заклёна альбо за бурштына, за чагосьці, за нейкай хрэні, карацей, ён стаў мелкай хрэнню, он стаў гоблінам па сутнасці. Вось, палі ў дзяцінстве. Не, там яго, по-мойму, праклялі ўвогуле. За праклёна ён стаў малым і слабым. І гэта гіганцкія, а оркі тут гіганцкія, тыпу чалавек і орк у 2 разы вышэй. Гэта такая махіна прям мышц просто, цяглічная просто хрэнь. Гіганцкая, як гара. Вось такія оркі. І вось оркаў, па сутнасці, зноў праца наляцела. Вось. І гоблін, наш гоблін Стыкс, ён-то не гоблін. Просто ніхто не бачыў, ён схаваўся, ён хаваўся ад чалавецтва, я ўвогуле ад усіх раз, мала хто яго бачыў, і яны гобліны ў казках, карацей, былі. Тыпу, яны проста як легенда перадаецца. То бок Стыкс існуе шмат гадоў. Невядома, яны там стагоддзі прайшлі ўжо з таго моманту, як ён нарадзіўся. І што Стыкс можа, гэта ствараць клонаў сваіх. За падзеі першага Стыкса арыгінальны Стыкс помер. Арыгінальнага Стыкса таксама не існуе, таго, хто быў оркам. Мы гуляем за яго клона. Мы гуляем другую частку за яго клона, і зараз мы гуляем за яго клона. Але гісторыя пайшла далей. Сусвет змяняецца, навокал вось гэтая зялёная чума, ад якой усе спрабуюць пазбавіцца. Вось. Стыкс можа працягваць жыць сваё жыццё, але ніхто не можа, усе гобліны, яны неразумныя, яны проста па сутнасці бегаюць такія мелкія чэлікі, у якіх розуму толькі зачатак, самы там прям аснова, скажем так. І яны не вельмі разумныя. А вось Стыкс, ён-то інтэлектуал у нас увогуле, які мацюгаецца, п'е, сядзіць плотна на мясцовых наркотыках бурштын, гэта такая прям хрень магічная. Вось. І ў другой частцы ён па сутнасці раскрывае тое, што эльфы, цёмныя эльфы, знайшлі спосаб, як знішчыць усіх гоблінаў. Вось, цёмныя эльфы знайшлі гэты спосаб, і гэта вельмі не падабаюцца Стыксу. Плюс ён знайшоў, што эльфы вынайшлі яшчэ больш моцную хрень, чым бурштын. Яны вынайшлі кварц. Сам ён, Стыкс, як істота бурштына, то бок, па сутнасці з таго, што ён клон, ён мае ў сабе ў крыві вялікую колькасць бурштына. Бурштын — гэта складана, карацей, магічная эсэнцыя з дрэваў эльфаў. Там усяго некалькі дрэваў на ўвесь сусвет, і, карацей, гэтага бурштына вельмі абмежаваная колькасць. Цёмныя эльфы знайшлі сабе спосаб, як яшчэ атрымліваюць сабе бурштын, каб яны бяруць клонаў, то бок гоблінаў, і перарабляюць іх у бурштын. Вось так яны, эльфы вельмі залежны ад бурштына, яны без яго амаль існаваць не могуць, карацей. Вось, цёмныя эльфы знайшлі сабе спосаб, як здабываць яго яшчэ больш, і гэта дзве звязаныя тэмы. Яны здабываюць бурштын з гоблінаў, якіх яны забіваюць. Яны збіраліся раздаць зброю усім расам, каб яны прывозілі ім проста гоблінаў жывымі. Вось. А інструменты, якія яны выдалі, на аснове кварца. Кварц — гэта нейкая штука на аснове, я так зразумеў, на аснове бурштына альбо нешта такое. Карацей, прям моцная хрень, якая яшчэ яе паглынаць Стыкс, чамусьці можа яе паглынаць. Для яго гэта як яшчэ больш моцная хрень, чым бурштын, яна яшчэ больш яго торкае, карацей. І ён зажадае яе збіраць. І зараз трэцяя частка, па сутнасці, расказвае момант, калі толькі цёмныя эльфы раздалі свае гэтыя штукі, збіраліся раздаць, альбо раздалі іншым. Вось толькі увесь працэс ужо пайшоў, і пагроза Стыксу ўсё яшчэ ёсць, і ён усё яшчэ зацікаўлены ў бурштыне. Наша невялічкая каманда, якая складаецца з літаральна Стыкса, лідара, забыўся, як там групоўка называецца, тых, хто палюе на гоблінаў. Яна спрабавала выратаваць там, карацей, спрабавала разабрацца, што там цёмныя эльфы задумалі. Яна з намі і будзе кіраваць караблём. Плюс ёсць цёмны эльф, здраднік, які шукае спосаба, як это змяніць шлях сваёй нацыі, скажем так. І вось у нас наша невялічкая каманда ратоўнікоў сусвету, не ведаю, што мы там ратаваць будзем насамрэч. Вось з гэтага пачынаецца трэцяя частка, таму што другая абарвалася літаральна ў сярэдзіне экшана самага. На кліфхенгере, калі мы змагаліся з велічэзным големам, які быў у сталіцы цёмных эльфаў. Мы зараз яго дабіваць і будзем.
Вось вам каротка пераказ за 10 хвіліначак падзей папярэдніх частак, якія, хутчэй за ўсё, гэтыя кавалкі інфармацыі будуць уплываць на трэцюю частку. Можа быць, штосьці яшчэ прыйдзецца дарасказваць. Паехалі. Elves, humans, dwarves, and orcs. For all of their differences, they all agree on one thing. Ну і так. Goblins are bad news. First the Green Plague, and then when everyone thought they'd seen the worst of it, here comes the one, the only. Who the fuck are you talking to? Stop that. Я не буду паспяваць перакладаць, але я буду асноўны сэнс So, you're the перадаваць. talking goblin everyone's talking about. And you are the best and brightest of our new recruits. Disappointments all around, I'd say. They say you were there when it all started. Is that true? Yeah, like you caused the war or some shit. It's a bit more complicated than that. So what is it? What's your side of the story? Sure, I'll tell you. But I don't want to hear a single comment until I'm done. Got it? This kind of narrative device gets old real fast. Let me take you back. I was barely escaping the elf city of Karangar with my life. Па сутнасці мы гуляем у флешбеке. Оп. Это вось наш, можна сказаць, сябра. Голем у канцы другой часткі ўсё яшчэ не помер. Трэба трошкі дапамогі. Па сутнасці мы зараз у флешбеку, і Стикс расказвае, як прывяло да пачатку вайны. Could you two get your heads out of your respective asses and take care of that monster? Wait! How did you... And quickly, if you don't mind. You fucking... Ah, I'll deal with you later. Зараз будуць усяму вучыць. Можа быць, больш штук мы зможам агледзець зараз, таму што там відавочна нейкія кавалкі, якія, трошкі незручна. Але я думаю, так. А чаму я не мог залезці? А, не, ўсё, я туплю. Вось, карацей, па сутнасці мы зараз у падзеях адразу пасля другой часткі, але ўсё гэта ідзе флешбэкам. Ён расказвае нейкім новым рэкрутам аб тым, як яны трапілі ўвогуле, ну, як тыпу ўсё пачалося. Але што пачалося і пра якую вайну гаворка, нахрен не ведаю, пра што гаворка ідзе. Ау, обпалило нас вверху. I remember this entrance. I made it myself a few hours ago. Feels like years, really. Каментарый Стикса. Стикс пробівае насамрэч чацвёртую сцяну просто без конца. Ён і у момант, калі ён расказваў тым чэлам, зараз я буду вам расказваць, карацей. Сядайце, хлопцы, я вам распавяду. Толькі давайте хутчэй і нейкі каментароў, інакш наратыўны вось гэта ўся наратыўная абстаноўка вельмі хутка сталее. Ну, у сэнсе, што яна не вельмі добра, яна вельмі хутка сапсуецца. Так што давайте-ка гэта
Гадайце. І зараз ён такі, о, знаёмыя, тыпу, дзюрка, я сам яе зрабіў некалькі гадзін таму, адчуваецца як шмат год. Ну, і вы разумееце, таму што розніца паміж часткамі, але мы літаральна перахопліваем кіраванне амаль адразу пасля падзей другой часткі. Вось. Я адзінае не памятаю, як чалавек дабралася да карабля. Вось для мяне гэта... Я прям не памятаю, хоць пераглядаю свае ж I стрымы. gotta look for this machine's power source. It's the only way I have to stop it. Тут дзесьці можна было бы... Просто зараз і мае больш сэнсу даследаваць нейкія цікавыя штукі, таму што зараз гэта можа быць узнагарода за гэта. Таму што далей раней неяк не было ні халеры. Там вельмі відавочнае месца, якое дакладна можна даследаваць, і яно чамусьці было пустое. Я туды даскочу? Спадзяюся, што так. I'd better avoid those grids. They're charged with quartz energy. Кварц адначасова небяспечная штука, бачыце, поўнасцю зараджана кварцам, і гэта лепей не кранаць, яно небяспечна. Але ў той жа момант у крышталіках, калі кварц знаходзіцца, у сэнсе стыкс можа гэта паглынаць. Так, я адзінае не памятаю, я дзесьці бачыў, калі праходзіў арыгінальна, так, ну, дэмку. Я памятаю, што было месца, дзе я магу паглядзець. Штосьці новенькае. Вось сюды. Я магу? Вось так. Магу. Оу, зачапіліся? Зачапіліся. Я пераправяраю, што тут можна знайсці. Дарэчы, вось так. Оу, это не бачнасць. Это не тое, што я ждаў. А дзе позірк мой? Оу. О, тут ёсць... Вау, яны дадалі хуткае захаванне на геймпад. Чат, гэта прям, я скажу, для стэлсаў гэта прям важная хрень. Типа я магу хутка захоўвацца, націскаючы на геймпадзе одну кнопку. Это прям круто насамрэч. Таму што, ну, я скажу, у такіх вось стэлсах, якія пабудаваны так, як стыкс, у якіх захаванне, ну, як бы, па сутнасці, яно лінейнае, і ты захоўваешся літаральна кожны 5 секунд. Ага, так, хутчэй лезьце. Добра. То яно прям вялікая розніца. Так, у лазера не лезьце. Добра. А дзе? Блін, ну вось рэальна у мяне адчуванне, што я бачыў дзесьці сакрэтачку. Павінна быць сакрэтачка. Вось там можна наверх дзесьці пазалазіць. І вось там можна яшчэ залезці кудысьці. Давайте-ка паспрабуем. Блин. Трошки туплю я з гэтым самым скіраваннем. Вось гэтае месца я хацеў. Вось тут мне падаецца было. Оп. Так. І падавалася б, тут павінна быць, ну 100% павінна быць нешта. Таму што яно яшчэ і блакуе... Блін, ну не ведаю. Нават не ў дэмцы тут нічога няма. And there I thought I'd taken most of the quartz at Karangar. But it still held some surprises. Piece like that
compared to the tiny ones I got. Oh, the power it's gonna give me. Ён зараз паспрабуе, ён паглынуў той кварц, які ён знайшоў раней. Ён думаў, што ў сталіцы ён сабраў большую частку, але не. Кварцы выкарыстоўваецца шмат дзе, і яго значна больш у эльфаў, чым ён думаў. Зараз ён паспрабуе паглынуць здаравенны кавалак, які павінен яшчэ яго мацней зрабіць. Peculiar creature, you come to us. You come to us. Shut up. Oh, time to go. Вось ён па сутнасці паглынуў здаравенны кавалак кварцу, і нешта абудзілася. Нешта сказала, што ты прыйшоў да нас. Хто б гэта ні быў. I better run. This whole thing's crumbling. А, вось цікава. Блін, можа я зараз памылку зрабіў. Блін, можа рэальна памылку зрабіў. Можа быць, вось зараз можна было бы штосьці знайсці. Там наверсе. Але не, падаецца ўжо не. У любом выпадку не. And this time, stay down. Oh, whoa, whoa. Fuck. The balloon is leaking. Mending it won't get us far, if we can even manage that. Oh, no. I still got business with you. Good idea. Tossing your bodies overboard will give me a few extra miles at least. You took the giant's quartz. So what? I absorbed plenty of quartz at Karangar. No one cared then. Huh. It didn't bother you when it gave me extra powers to do what you wanted, did it? What's done is done. What matters now is to land someplace where no one will ask any questions. I think we can reach the wall, but we'll be cutting it close. I have no objections. All right, fix whatever you can. I'll try to get us there in one piece. Мне падаецца, дэмка гэтую катсцэнку абрэзала. Мы зараз спрабуем прызямліцца каля сцяны. Мы не ведаем, гэта новае месца ў сусвеце. Да гэтым не ўзгадвалася, яны далёка не ўляцяць. Дэмка, по-моему, не мела гэтай катсцэны, мы просто апыналіся каля сцяны. Вось, і мы просто адразу апісанне чыталі. Дырыжабр не перажыў іх пабегу пашкоджаны, ён разбіўся каля сцяны у полымі і скручанага металу. Стыкс, Джарак і Хеледрин ледзь выбраліся з гэтых рэштак жывымі, іх пераследавалі, яны былі паранены і без плана. Ім толькі прыходзілася блукаць з-за таго, што як это блукаючы, яны знайшлі сабе сховішча ў сламс. Сламс гэта па сутнасці просто, блин, я не ведаю, слова мне не прыходзіць у галаву. Ну, карацей, самыя дрэнныя трушчобы, вось. У трушчобах, дзе ніхто не задае пытанняў. Сусвет, які закрываюцца вакол іх, зараз ім прыйдзецца выжываць, заставацца ціхімі і знайсці шлях адсюль. Прайшло некалькі дзён.
Look who's back. It's been a minute, Heladrin. I encountered some complications, but it's been dealt with, and we can go back to our shared concern. You got a way out of here? A pirate Zeppelin. Its captain got away and is laying low at the Wailing Widow. It's a long shot, but it's the best one we've got so far. Why not ask Jarak? He's the interrogation guy. Do you know where he is? Probably halfway across the continent by now. Okay, fine. I'll talk to Captain whatever. You got a description? If you come across a drunk dwarf, that's him. Really? A lone dwarf? Stuck in this human shithole? We might have a few things to talk about. Gotta find that dwarf captain at the tavern where we stay. Блин, резко нейкая касана обрывается, я думал, что гэта здымкі выправіць. Карацей, я так думаю, што мне зараз поўнасцю доступ да ўсяго дадуць, і мы пойдзем і зробім туторыял, як яна і пытае. Ну, просто зробім, чым бы не. Вось, але агулам мы закраслі, нам патрэбны карабель і капітан, таму што мы тут насамрэч не толькі пілоты ўсе, ну, ледзь пілоты. Чакайце-ка. Могу просто адчыніць, так, я магу адчыніць. Пойдзем у бок туторыяла зараз. Нам патрэбна дапамога, і адзіны, хто нам можа дапамагчы, зараз ёсць 10 дворф у гэтым горадзе, п'яны, у якога ёсць свой карабель. Так што, па сутнасці, у нас ёсць хтосьці, хто нам можа дапамагчы. Джар-1, які эльф, кудысьці падзеўся. Ён збёг і, ну, мы не ведаем, дзе ён. Ні я, ні Хередрим, я забыўся, якае імя крычуць. Церозы дворфу не існуе. Ну, гэта легенды, легендарныя церозы дворфы. Ну, дарэчы, акенца там справа ёсць. Толькі вось пытанне, ці магу я да яго дабірацца зараз. Добра, пойдзем зробім туторыял. Дарэчы, яна коротка мне сказала, так, што навошта я туды пайду. Давайте паразмаўляем. Угу. Ну, давайте па рудніках пройдземся. Там ж чам бы не. Time to take a closer look. Бурштынавае бачанне, яно абмежавана, калі я пачынаю рухацца з знікае. Мне падаецца, у дэмцы гэта так не было. Not too rusty after all. All right, here I come. Оп, заўважылі? Заўважылі ці не заўважылі? Зноў жа, мы гуляем зараз на высокай складанасці, таму тут праблемы могуць быць. Нават там, дзе праблем звычайна няма. Падалося яму. Так. І гэта мне з выключаным святлом было. Ось там чел, 2 челы. Я змагу іх абысці неяк просто. Мне, по-моему, у туторыяле ў гэтым... Я просто не жадаў бы нікога забіваць, таму што я звычайна праходжу стэлсы, гэта 0 забойстваў. Толькі мне падаецца, у туторыяле гэта не просто прям абавязкова, гэта не абыходзіцца ніяк. Таму што, ну, як я міма яго прайду? Акрамя нейкага спосаба, як адцягнуць увагу, з іншага боку, у мяне ёсць небачнасць кароткая. This now. I'm gonna check on that. Оп. Праз небачнасць, карацей. Можна. Probably nothing. Хардкор. Так, з рывашоль. Дарэчы, з гэтым самым, з рывашолем. Нагадваю, што у нас, па сутнасці, ёсць гатовая амаль-версія, на якую мне ўсё няма часу просто сабраць яе вам. Ёсць бета гэтай версіі, яна ляжыць зараз, усё яшчэ ляжыць на Nexus Mods, то бок вы можете, па сутнасці, пабачыць. У яе ёсць пэўная праблема, але выпраўляе вялікую колькасць інтэрфейса і іншага. Вось, я літаральна не дапрацаваў там трошкі, і можна было бы яшчэ выкінуць яшчэ больш палепшаную версію.
Оу. Мяне тут заб'ють зараз. Ну, карацей, каб за мне. Давай, бей. Я здзіўлены, што на хардкоре яны не імгненна забіваюць, таму што раней гэта просто адразу смерць. Што адразу. Так. Схаваліся? Схаваліся. Мяне няма. Мяне не існуе. Прабіраемся далей. Вось, я шукаю ўсё моманты, калі я магу гэта зрабіць, таму што рэальна я просто яго неяк усё не знайду ў сабе. Вось, і вельмі жадаю ўжо гэта пытанне закрыць, таму што я затрымліваю гэта больш чым на месяц, каб вы разумелі, уже цэлы месяц я просто не знаходжу сабе часу. Але, напрыклад, узяць учора я пайшоў спаць, напрыклад, раней просто таму што я не выспаўся, ні халеры з дакументамі пакуль насіўся. Вось, і у мяне, напрыклад, сёння я ведаю, што я буду да ночы рабіць польскую, і ў мяне не будзе нават вольнага часу. Я яшчэ тарчу па агучцы, і таксама гэта не рухаецца, я таму што апошнія 2 тыдні займаюся дакументамі, і таму нават агучка стаіць на месцы, хутчэй за ўсё за мяне ў мяне ўсе чакаюць. Вось такая вось хрень, ні галер не паспяваецца. Адзіны спосаб, як я бачу, гэта ўвогуле пачаць рабіць гэта ў выходныя, але я таксама, наадварот, спрабую зараз навучыцца на выходны адпачываць. Ось такая ось хрень. Блин, я не жадаю забіваць яго. Трэба было браць звыш хардкор. Там, я так разумею, розніца толькі ў тым, што захаванні аўтаматычна, ну, як гэта, ручныя захаванні адсутнічаюць. Просто зараз я не магу пракрасціся незаўважна. Тыпу, гэта немагчыма. Зараз у мяне небачнасці няма, я бы мог скарыстацца, калі быў бурштын, але бурштына няма. Яго 0. Таму прыйдзецца яго забіваць. З іншага боку, гэта туторыял, і туторыял якраз такі вучыць такім рэчам. Оп, не заўважыў мяне, цудоўна. Ведьмар 3 забуксаваў у плане перакладу. Ну, я так разумею, Ведьмар 3 пакуль нават не выкладзена ніякай версіі яго перакладу, правильно? Альбо хоць штосьці пераклалі, ну, тыпу, і выклалі. Таму што, ну, гэта самае. Скорее, як перакладаецца, вось як прагрэс, вы можете прям назіраць яго. Ну, яно як ёсць у нас. Так, вось. Можна кінуць. Так, чел, а тебе обойти як-небудь можно? О, блин. Цікаво, як він став. А, ён туди зараз пойде до того. Добре, нехай працягваем. Оп, открыли и закрыли. Цудоўная здольнасць адразу адчыняць і зачыняць дзверы без неабходнасці разбірацца. Типу, не трэба зайсці і закрыць за сабой. Не-не-не, ты просто бярэш ды закрываеш. Яно сама працуе. Каменчык нейкі кінуць нельга? Не, каменчыкаў няма, але ў мяне зноў жа ёсць магчымасць пяском кінуць у факел, і гэта якраз такі атрымлівалася. Вось. Адзінае, што там бадаецца ў туторыяле. Ну, туторыялы часта, па-моему, у стыкса ўвогуле ў туторыялах абавязкова забіваць там часта. То бок гэта не непазбежна. Адзінае, што яны туторыял апцыянальным зрабілі. Раней туторыялы былі абавязковыя. Так, а ў другой частцы нават складанасць называлася гоблін. Ці я прыдумала. Тут ёсць гоблін складанасць, але у яе, я так разумею, проста адсутнічае магчымасць захавання мануальнага. Ну, тыпу, зараз давайте паглядзім. Я магу нешта? Так, тут навучанне уключылася. Так, ну, навучанне. Я магу налады складанасці змяніць? А, гоблін уключаецца. Слухайце, можа быць, мы пачнем на гобліне?
Блин, у меня нават есть желание просто перезапустить на гоблине зараз. Прям на самой высокой складанности. А давайте. А давайте. А вось давайте. А я стрімер, а я вирішаю. Ось так. Я гэта захаванне пакінуў, зараз захаванне гоблін. Так, спецыяльны мод. Так, складанасці максімальныя, ручныя захаванні адключаны. Вось яна складанасць гоблін. Зараз мы... З-за таго, што я сакрэтачкі, гэта мы ўжо ўсё бачылі, таму вы бачыце, будзе скіпацца кацэнкі, хоць і прыгожыя. Але я зараз максімальна хутенька дабяруся да таго ж моманту. Адзінае, я праверыў перад тым, як мы, пасля таго, як мы забралі кварц, я пераправерыў яшчэ мясцовасць, мне падаецца, там ўсё ж такі дзесьці сакрэтка ёсць. Ну не можа быць, каб там не было сакрэтачкі. Мне слаба верыцца ў гэта. I remember this entrance. I made it myself a few hours ago. Feels like years, really. I gotta look for this machine's power source. У мене чатка It's the зникла only зараз. way I have to stop it. Што Hollow Knight з чалавекам зрабіў, больш не можа без пакут? Не, гэта ж, тыпу... Я даўно такі. Яно не толькі-толькі ўзялося адкульсьці. Блін, які ён насамрэч гэта голем пусты ўнутры. I'd better Там avoid просто цэлы those правал у grids. цэнтры. Charged with quartz energy. Оп, помилка. Капс, да мне. Не треба було соскокувати. Так. А бачив кавалочок з захопом для стикса. Що? Про що говорка навод? Я просто прям не розумію. У сенсі захоп. А, сюди ось. А, то бок можна было так доўга далёка абыходзіць, а можна было хутка зрабіць, як я зрабіў папярэдні раз. Просто тут падскочыў уверх і ўсё. Можна было не страдаць хренью. Давайте уверх. Careful with those lasers. They're instant killers. А, я разумею, усё, я зразумеў, навошта гэтая хрень. Тыпу, калі ты ждаеш падняцца тут, то ты можаш адсюль падняцца, а можна насамрэч забіць просто. Все, я, карацей... Я разумею, гэта не сакрэтачкі, гэта было просто... Ты ідзеш альбо відавочным шляхом, які больш складаны, альбо невідавочным, які прасцей. And there I thought I'd... Захоп рукаў? Не, нічога такога не ведаю. У тьютары выкладалі. Peculiar creature, you come to us. Хто вы такія? Што можа з намі пра скварц размаўляць? Гэта дакладна істота, якая не існавала дагэтуль. Тыпу, не штосьці, што было ў першых участках. Time to go. Перад тым, як мы пабежым наперад, давайте наадварот развернемся назад. Things crumbling. Я пашукаю. Ага, і гэта завалена. Усё зразумеў. І адсюль. Усё яшчэ можна вось сюды заскочыць. Блін, гэта нават і перапрацавана, ўсё. Маглі б абваліць проста і не пушчаць мяне сюды. Цікава. Просто яно нічога не дае, там ніякай сакрэткі няма ўсё ж такі. Скіпаем чат, мы будзем прям скіпаць усе катсцэнкі, таму што пачатку іх шмат, а я збіраюся дабрацца да роўна таго ж месца, дзе я быў. Gotta find that dwarf captain at the
Either you take a walk in the mines, could be a nice workout if you're feeling rusty. З іншого боку, туторіал. А, туторіал. Чекайте-ка, прийшли. Зараз буду.
Вітанки. Вітаю ў чаце. Глядзіце, невялічкі перапынак я яшчэ зрабіў, мало таго, што дзверы патэлефанавалі, я такі, ну, патэлефанавалі, у сэнсе, пагрукалі. Дык яшчэ і... Там падаецца... Дайце-ка, пачакайце-ка. Падаецца там... Альбо каты штосьці робяць. Альбо не, гэта ў гульні. Я такі, блін, що там за гук, нешта вошкаецца. Вось. Яна, Styx, ёсць у стыме, але ён пакуль недаступны. Ну, тыпу, гэта ранні доступ. На дзень, заўтра будзе. Апошняя мадэль дзвярэй, не, ну, тыпу, звон у гэта самае. Звонок. Хотел сказать, патэлефанавалі, але насамрэч позвонили. В той момент, калі якраз таки позвонили. Так, гэта чел нас амаль заўважыць. Я могу скарыстацца, дарэчы, вось гэтай здольнасцю новай? Не могу. Ладно, давайте хутенька просто. Пум-пум-пум-пум-пум. Не заўважыў, цудоўна. Папярэдні раз мы яшчэ чакалі. З гэтымі чэламі у мяне атрымалася ў папярэдні раз незаўважна прайсці. Так, давайте. Оп. Просто ветер. І у нас застанецца бурштын, каб у наступны раз яшчэ скіпнуць. Праходзь мімо. Вось, я яшчэ просто наверх зрабіў сабе акрабаткі. Таму трошки падзатрымаўся. Так, ну што, давайте небачнасцю пройдзем. У мяне зараз бурштына больш, я больш эфектыўна яго скарыстаў. Аўтамафон звоніць і тэлефануюць. Пытанне. Добрае пытанне. Я думаю, што хутчэй звоняць. Дамафуюць. Бачыце? То бок, па сутнасці, калі сэканоміць бурштына, можна і гэтых чалаў не забіваць. Не лічы на тое, што туторыял табе ва ўсю кажа, што ты так павінен зрабіць. Мы ўжо ведаем, што там нічога няма. Давайте, тут можна просто прайсці тады. Цудоўна. Вось тут будзе цікава, як я буду гэта праходзіць, таму што тут якраз таки, мне падаецца, прям вельмі складана будзе. У меня бурштына не засталося, то бок яшчэ одно забойство зладзіць, ну, тыпу, спусціцца ўніз я магу, ціха. Тэарэтычна. Але як што я буду далей рабіць? Блин, ён на рычаг літаральна глядзіць чат. Гэта не робіцца. Вось гэтае месца ўжо не скіпаецца ніяк. Можа быць, калі б бурштын быў бы, але, ну, тыпу, я ўжо ў двух месцах яго скарыстаў, і новай шклянкі я не бачу тут нідзе. Так што прыйдзецца забіваць. Тільки не кажете мені, що він зараз зауважить. Упс. Я тут тревогу поднял. Могу загрузиться просто? Давайте. Автозахование, я ось тут идет. Давайте ось тут вернемся. Захворенную зеленую холеру. Ну так. Это ось знакомитая зеленая сверху с ножом приземляется. Ось цікаво. Ну, туторіал, ладно. Типу, туторіал сенс навчить тебе усім механікам гульні, тому ладно, тут якби можна. Просто шкода трохи. Эмпірычны досвід ад шпурляння жменя ў пяску паказвае, што гульня пра чароўнага гобліна-асасіна неяк недакладна перадае гэты аспект
З халеры пясок не рассыпаецца ў паветры. Ён сліну выкарыстоўвае. У яго да халеры сліны, ён магічная істота, асноўная здольнасць якой гэта сліна магічная. І гэтай магічнай слінай ён шпурляе, ён карацей сам плюе на пясок. Яму патрэбны пясок, каб хоць сліна трымалася трошкі. Яна звязвае яго вельмі файна. Ось табе адказ. Магічны пясок. Ну, в сэнсе не магічны пясок, магічная сліна. Чаму ён просто не плюе ў паходні? Вось сліна дрэнна трымаецца. Патрэбна, ведаеш, як карацей з цэментам. Так, Люцик, ёпрысаты. Адчапіся. По лесу маё. Это маё, табе нельга. Я зараз яшчэ мне йогурт стаіць просто. Я спрабаваў яго забраць. Папісаць на пясок. Вось, напрыклад. Але, ну, сліна як бы лепей трымаецца. Ведаеш, гэта карацей як з цэментам. Табе патрэбна дадаваць у яе структурныя нейкія штукі, каб яно трымалася лепей. Яно само па сабе не блага, але, тыпу, будзе крохкім. Ось там як арматура працуе. Я ларавед этой гульні, ну, можна сказаць так, і у меня вышэйшая стыксаўская адукацыя ёсць. Зараз я, каб у мяне не было канкурента на йогурт, там не йогурт, там, насамрэч, скыр, і я яго даем, а то у мяне кот канкурыруе са мною на яго. Обедаю котку. Ну, клопа мы так и не знайшлі. Чат. Клопа мы так и не знайшлі. Коту ўсё менш і менш рэчаў застаецца. І клопоў не з'есці. Ось зараз і мінус скыр. І муку перахавалі. Так, у кота насамрэч вельмі пакутнае жыццё. Карацей, усё ад яго забіраюць, усё ад яго хаваюць. Чайлдлокі на дзверы вешаюць. Ну, не на дзверы, там на шафы. Я не ведаю, як ён нас церпіць. Там чел, там рэчы. А можна неяк забрацца туды? Так, тут два чела. Зноў жа прыйдзецца забіваць, таму што ні бурштына, нічога. Ну так, тут ні халеры няма. Яго абысці неяк патрэбна. Ага, окей. Добра. А ў папярэдні раз у дэмцы, па-мойму, ён забіваўся, не заўважаў, хаця з іншага боку у мяне і складанасць больш высокая. Яшчэ трохі, калі застанецца толькі мышы ў жэрці. Ну, уявіце сабе, пакута такая. Блін, чат. А вось гэта прям жорстка. Типу, гэты чел заўважыць, так? Просто калі ён памірае, там...
Ах. Так. Боже, добра, яны забіваюць з 2 удараў, але проста я не магу гэта прапусціць ніяк. Я ніяк яго не скіпну. Мне падаецца. Што калі мне атрымаецца яго забіць, вось гэтага забіць? Добра, гэта проста не забіваецца. А не, выглядзіце, калі хутка зрабіць, то ўсё, і -2. Прям просто іншага рашэння я тут не бачу. Оно ніяк не вырашаецца. Хаваем. -1. Пойдешь со мною? -2. All tidied up. Так, вось яно здароўе, якое нам не спатрэбіцца. Ну, прыемна тое, што я паміраю з 2 удараў. Реліквія банды. Блін. Люцик, що ти робиш? Это моя гарбата. А ось це уже гарбата, чат. О, чат, блін, кот. Зараз нехай вже добиває. Та, блін, ти заб'єш мене ці ні? А, ён може з-за того, що ён ось гэтага трэба забіваць. Я просто памятаю, у дэмцы мы тых двух, аднаго мы забілі, таму што ён глядзеў, не спаў, а другі, які спаў, быў без праблем, мы просто абышлі яго. Таму што ён так і не прачнуўся ад удара. Добра, гэта дадатковы досвед, так што не прадзяўбалі. Оп, нормально. Чел, тебе трэба упакаваць куды-небудзь. Ось сюды. Нормально. Здароўя мы шмат не згубілі, таму падыдзе. Опанькі. Ага, і балты, вось тут таксама абавязковае забойства. Блін, ну, даволі шмат. Ну, зноў жа, гэта туторыял, як бы выбачыць можна. Мінус. Закрыем за сабою. Нехрен тут адчыненыя дзверы выкідаць. Там унізе хтосьці ёсць. Той, што спаў, быў лепш падрыхтаваны да бойкі, ніж той, хто быў у прытомнасці. Так, так, так. Усе, Людзік, супакоіўся, пайшоў. Саветаў наверх. Забраўся адпачываць. Таму што дабраў яго скыр. Мой застаўся. Так, у іх па сутнасці, там унізе. Я бачу толькі здароўе, баначку. Так. Падаецца, вось тут унізе пада мною быў яшчэ адзін. Так, вось гэта. Нябачнасці ў мяне няма. Таму, калі штосьці пойдзе не так... А, у мяне ёсць... Так, у мяне ёсць баначка, скляночка з бурштыном. Ну, хоць штосьці, так. Так. Не бачна. Оп, оп, прабраліся, прабраліся. Можа, яны не заўважыць, я просто пройду тут. Оп, не заўважылі, вы глядзіце. Нават не рызыкуючы бурштаном. Усё, з рудніком мы выбраліся. Туторыял мінус. Ачэвачка за туторыял. Цудоўна. Угу. Мануальна нельга захоўвацца. Мне нават сказалі, што о, можна захавацца. Не, нельга захавацца. Ні халеры. Зараз у нас будзе з таго, што высокая складанасць. Мы будзем, калі будзем фейліць, то спробы на штукі у нас будуць толькі разовыя.
Так. Туды я не думаю, што я дабяруся, таму што сколько майго двойнога так далёка мне не хопіць. Там яшчэ спалучэнне нейкі на бурштыне. Я так разумею, мне патрэбна будзе яшчэ навучыцца шмат чаму. О, зайсці. Там унізе агонь гарыць. Не залезьце. Блин. Напужалі. Так, усё ў парадку. Я жывы. Это вось наше сховішча. Дзяўчына сышла, так? Так, сышла. Дарэчы, можна баночку са здароўем выпіць. Забіраем. А, вось она. Я думаў, сышла. Hey, finally got around to grabbing that relic you mentioned. So, how was it? Robbing the robbers. Still your favorite sport? Worth the hassle? You'll love this. Those bastards had a necklace I sold ages ago. Forgot it even existed. So, if robbing robbers is your thing, how about robbing the robbers, robbing the robber? Ha ha. It's not funny, Heladrin. Doesn't even make sense. Try harder next time. I'll work on my material then. Drop by if you're up for more relic hunting. Might have a lead. Добре, я додаткове задання виконав. Stick. А досвіду не даш? Ні, досвіду не даст. Так, што значыць, так, пытанне, што значыць пахондны? Я не ведаю. Слово пахондны я не ведаю. Я б пайшоў у слоўнік і шукаў бы тлумачальны слоўнік, які скажа мне, што гэта нахрен такое. У тебя есть версия? Так, а где тут перелезть-то? Тут, по идее, двойным скоком я могу доскочить. Повинно хапить. А там наверх. О, там разбитый кавалок стены. 100% секреточка. Чат. Лезем. Я просто гэта ўсё скіпаў, калі мы дэмку гулялі, таму што навошта, калі яно не перайдзе мне нікуды. А зараз ужо мае сэнс. Хаця б ачывачкі якія. Угу. Вот здесь и на этом узроўні. Там кавалак сцены адваліўся. Блин. Не доскачу я так далёка. І там не абыйду. Я варыянтаў не бачу. Давайте паспрабуем вось тут скокнуць. Вожухна, вожухна. Нагадваю, зараз усе падзенні яны прамачваюцца. Бачыце, вось... А, не, там не прабітая сцяна. Там толькі кавалак адваліўся, але там пралезці, падаецца, няма куды. Гэта слово выкарыстоўвалася аб гурце людзей. Пахондны. Дакладна з літарай N яшчэ. Пахондны. Слухай, я кажу, я як бы гэта самае, тут той момант, калі тлумачальны слоўнік патрэбна. Таму што яшчэ бывае такое, што ты думаеш, што слова выкарыстоўваецца ў пэўных выпадках, насамрэч яно выкарыстоўваецца ў іншых паслоўніках. Пажондны. Я не... Ну, я сляпы, карацей, яшчэ. Улічваю гэта. Я сляпы, і ў чат у мяне далёка. Ну, типу, выцягнутая рука і літаркі маленькія. Вось так у мяне чат знаходзіцца. Я там ожидаю сабе монітор набыць калі-небудзь другі, каб мне было зручней чат бачыць. Таму што зараз яго незручна чытаць. Ну, як бы, жыць можна, гэта лепей, чым з тэлефона, але гэта ўсё роўна незручна. Плюс яшчэ раздражняе тое, што там комп вырубаецца без конца. І гэта ніяк не выправіць. Я кажу, не выправіць. Так, тут чэл, які перашкаджае. І перад ім нешта карыснае ёсць. Забіваць яго я не ждаю. Я ўвогуле ждаю пазбегнуць любых забойстваў. Яно мне кажа, вось зараз тыпу ціхае забойства зрабіць. Не жадаю ціхія забойства рабіць. Я магу... Раней можна было зрабіць дзіўную хрень. Тыпу вось дацягнуцца, каля чэла стаіш, і вось так зрабіць. Усё яшчэ можна. Цвёрды бурштын, вось што я сабраў. Так, абраць яго можна, але мне гэта не патрэбна, тое, што ў яго ёсць. Мы зараз кожны дом будзем... Гэта святло такое. З вакна просто? Здаецца, што так.
Так, один, другі. Цікаво. Там на столі нічого немає. Користі ніякої. Загадай коту услых читать чат, покуль гуляешь. Неблагий план, неблагий. Только не, это грабить я не буду. Оп. Мне падаецца ён такі сабе чытач. Ён занадта не гэта самае. Карцей, загады ён выконвае, але толькі калі яму падабае. Ну, ён не супраць. Ось, і трэба кампрамісна заўсёды гэта шукаць, і пакуль ён мне прачытае адзін сказ, я ўжо сам хутчэй гэта зраблю. Слухай, может там просто туалет соскокнуть неяк? Там зачапіцца ёсць? Ёсць куды. Добра. Выбраліся. Давайте наверх на самый. Забраліся назад. Дарэчы, агні у гэтых самых домах тушыць прям карысна, таму што вы атрымліваеце сабе скарот унутр дома. Вось тут, напрыклад, дымаход ёсць, можна затушыць агонь унізе і тады спакойна залазіць сюды, калі пажадаеш. О, дарэчы, можна схавацца. І ўнізе караскацца. Так. Что-нибудь корыстное, может быть, есть, не? Мне патрэбна дабрацца да карчмы і знайсці там п'янага гобліна, гобліна, божукна, дворфа, які будзе нашым капітанам карабля. Бо туды нам патрэбна. Так. Я тут, дарэчы, не хадзіў у дэмцы унізе. Зараз гэта чала бы ідзе. Я панізу пазбегаў увогуле заходзіць. Але зараз гэта можна рабіць. Так. Угу. Тут вось чел ходзіць, і там бурштына ёсць шкляначка, мы яе забяром зараз у яго. Бо зараз я магу збіраць рэсурсы для сваіх паляпшэнняў на потым, так што гэта мае сэнс больш, чым раней. На жаль, захавацца нельга. Увогуле нельга захавацца. Прям жорстка. Мне падаецца, полымя я такім чынам не патушу тут. Ён так доўга стаіць каля агня. Давайте вось так паназіраем. Адсюль лепей бачна. Я просто думаю, што калі я тут агонь патушу, то гэта заўважыць вось той чалавек, які спіць яшчэ. Таму, можа, гэта ўвогуле не мае ніякага сэнсу. Ну, тыпу, скарот прыемна мець, але навошта? Я бачу, там патушок пробегся. Давайте проигноруем, просто не будем робить. Так. Ну что, наверх полезли? Назад. Оп. Ось сюди. Опаньки. Что у нас тут? Зараз мы кожны дома абыдзем. 10 до сюда. Во, бачце? Карацей, карысна. Карысна, будем займацца гэтым. Таму што я, па сутнасці, у дэмцы просто ўзяў ды праскіпаў амаль усю гэту лакацыю, таму што сэнс мне і даследаваць зараз, калі я ў дэмцы гуляю. А вось зараз мае сэнс. Зараз можна ўсё нарабіць. Так, пачакайце-ка, гэта яшчэ там нешта ляжыць. Там нікога няма? Падаецца, нікога няма. Навошта вам такая хата? У якой нічога няма. Опа, смецце. Цікаво. Так, пачакайце-ка. Не падабаецца тое, што ў ежу повар накідаў гоблінскага мяса. Ось. Яно смярдзіць. Гоблінскага мяса им не падабаецца, а? Ніякай павагі да гоблінаў. Так. Нікога не бачна. А вось там бачна. Двух нават.
Так, я бачу шкляночку бурштына у аднаго. Оп. Я магу яго абакрасць. Я магу не забі... Ось, забралі? Оп. Мінус бурштын у яго. Ён доўга будзе заўважаць. У папярэдніх частках было гэта самае. Такое, што яны заўважаюць тое, што рэч знікла. І яшчэ будуць хадзіць шукаць яе, дзе яны яе згубілі. Крыху, недоўга, але ўсё роўна. Такім чынам можна маршруты для некаторых ворагаў прыпыняць, каб яны, ну, пайшлі і заняліся чым-небудзь на нейкі пэўны момант, пакуль ты тут разбіраешся. Слухайце, ён нават не заўважыў. Я дам яму яшчэ час, мне проста цікавіць, як гэта працуе тут. Так, ні халеры ў яго няма. Рацей, ён не зрэагаваў на то, што я яго абакраў. Там можа быць яшчэ што-небудзь. Але гэта міма двух праходзіць, каб праверыць, ці ёсць хоць што-небудзь, хоць маленькая якая хрень, гэта трошкі шкада. Я дам яму проста падыйці сюды, каб ён... Ну, там падаецца хрень, нічога няма. Падаецца. Всё, сходзім. Зараз заберемся зноў наверх. І праз верх будем гэта ўсё прабірацца далей. Так. Я могу скарыстацца тут для пад'ёма наверх. Вось так. Вось так. Оп, і мы наверсе. Так. Гэтыя хлопцы. Тут можна проста абысціся вось такім чынам. І мы так у карчму трапім, якую нам насамрэч і патрэбна. Там яшчэ шлях наперад ёсць. Можна па вяроўках, падаецца, вось па тых прабрацца. Бачыце? Я гляджу на іх прям. Вось па тых вяроўках можна ў тую частку горада за мост прабрацца. Толькі там чел зараз глядзіць літаральна туды ўніз на гэтыя вяроўкі. Зноў жа, гульня мяне гэта не пытала, і я наколькі зразумеў, гэта ў нас адчынены сусвет, таму мы можам сюды вярнуцца, калі пажадаем. А зараз можна прыбіць тых чалоў, якім не падабалася... А, не, яны ўжо сышлі там. Альбо не. Не, два стаіць. Два з тых, каму не падабалася гоблінскае мяса. Чмурылі. Вітаю, паладзін. Як там його, знайшлі ключ і іншыя канцоўкі? Іншую канцоўку я пачаў атрымліваць, але я прыпыніўся з гэтым. Карацей, мы будзем його дапраходзіць калі-небудзь, альбо калі вы прагаласуеце, альбо проста я дабяруся пазней. Вось, бо на другую канцоўку там цікава, карацей, пачынаецца. Там другая канцоўка прям складаная. І яе проста каб атрымаць гэта прыйдзецца напружыцца нармальна так. Пры гэтым я атрымаў сабе тое, што патрэбна для пакою, то бок ключык будзе, і ключык атрыманы. Ну як, ключык яшчэ не атрыманы, я атрымаў штуку, якая мне патрэбна на ключык. У меня ёсць малюнак ключа, каб вы разумелі. Вось, я павінен буду гэта закінуць, ну, гэтаму самому там на платформу, каб мне пацвердзілі, што я выканаў выпрабаванне, і калі яно зацвердзіць, мне дадуць ключ. Ось, то бок яго зараз пакуль няма, але выпрабаванне зроблена і падаецца ўжо ўсё ў парадку. Падаецца. Так, тут паверх ёсць яшчэ, і там чел спіць. Я магу тут неяк хітра. Вось, магу. Цудоўна, на самы верх забраліся. Так, капітан дзесьці ў тым баку спіць. Добра, зараз разбяромся. Я памятаю, што я праз акенца да яго пралазіў. Хтосьці добра бавіў час тут зверху. Там яшчэ рэчы вісяць. Вісяць, ляжаць, стаяць, знаходзіцца. О, бурштын. Які я падабраць не магу. Давайте вып'ем шкляночку, якая у нас зараз ёсць. І заберам гэта. Стыкс краў іншую канцоўку. Прыкладна так, насамрэч. Я так хацеў у Стыкса пагуляць, і мне трошки шкада, што насамрэч, як бы, ну, глядзіце, у мяне як бы ўсё пазітыўна, у сэнсе таго, што там з дакументамі падразабраўся. Адзінае, што заўтра яшчэ прыйдзецца з'ездзіць, а так усё, ў прынцыпе, скончана. Не халера, іх тут бочка вісіць для прыгажосці.
Нягледзячы на тое, што ўсё амаль ужо вырашана і праблем як бы у мяне амаль не засталося, ну яшчэ засталіся насамрэч, просто самае крытычнае ўжо вырашана. Вось, то я патраціў гэты час, які мог гуляць у Міо якраз такі на гэты дакумент, так што гэта важней як бы. Вось, што там зверху на... Блин, мне падабаецца гэты вось гігантызм, які робіць гульня, увогуле стыль стыкса, гэта штосьці, канешне. Типу, у вас гігантскія абсалютна пабудовы, нейкія абсалютна абсурдныя рэчы, якія не маюць ніякага лагістычнага сэнсу, вось гэтая сцяна гэтая гігантская, у якой літаральна горад пад ёю знаходзіцца. А там не было умоваў, што ўсё павінна было быць выканана самастойна без ужывання гайдаў. Там такога няма, але, ну, глядзячы на тое, як людзі праходзілі, так, там, карацей, гэта ўсё ўсім пофіг. Пытанне проста ў тым, што выпрабаванні некаторыя складаныя, прям складаныя. І, ну, шчыра скажу, гэта просто такі кампраміс. Карацей, там платформа такая, мне напісаў чэл з платформы гэтай. Яна называецца Airdrop. По сутнасці, вы як контент-креатор, вы можете, там, любы можа зайсці. Вось. І калі вам ёсць, як пацвердзіць, типу, у вас ёсць... Гэта, скажем так, промо-акцыя такая танная. То бок яны, па сутнасці, раздаюць ключы на розныя штукі, але вы павінны выконваць выпрабаванні і выкладваць іх у сецева. То бок вы робіце контент па гульні. Вось у чым прикол дайс. І такі вось абмен. І ключы вы гэтыя самі выкарыстоўваць не можете, вы толькі для сваіх гледачоў можете выкарыстоўваць, які выбіваеце. Акрамя ключа, які вы бясплатна атрымліваеце на гульню, якую вы пачалі выпрабаванне рабіць. Вось. Па сутнасці ёсць такая кампрамісная як бы хрэнька. А чаму гэта, мне падаецца, будзе здольнасць, каб чапляцца за гэтыя штукі? Вось гэтая, на баку. Так, па сутнасці у вас кампраміс такі. Вы атрымліваеце ключ на Міо, напрыклад, і калі б вы, ну, займаліся тым же самым, вы бы атрымалі ключ на Міо, можа быць, не ў першай хвалі, дарэчы. Таму што я атрымаў у другой хвалі, мне хоць менеджер напісаў, ён мне прапанаваў проста выдаць ключ. Ну, типу, таму што я не паспеў у першай хвалі яго атрымаць. Ён прапанаваў мне проста яго перадаць, таму што ён мне і напісаў, і я такі, о, блин, вы бачыце, мне ключа няма. Яны ўжо ўсё разабралі там людзям. Ну вось, я мог гэта вырашаць з ім напрямую. Такая вось хрень. У выніку я ключ к сабе атрымаў, але гульня ёсць у падпісцы, дарэчы, у Xbox Game Pass, так што калі вам цікава Міо, вы можете, і у вас ёсць Xbox Game Pass, то вы можете ўжо атрымаць яе. Міо, Memories in Orbit, гэта тую, якую мы праходзілі апошнія тыдні 3. Пра маленькага робота. Вітаю, Волчар, вітанчкі. Як яшчэ раз называецца сервіс Airdrop. Давай-ка я напишу у чат. Каб нават спасылку кінуў. Вось. Яны, ну, там, то бок, ёсць рознае. Сэнс у тым, што вы атрымліваеце сабе ключык. Калі вы паспяваеце. Я не ведаю, якія там абмежаванні ёсць. Я не вельмі уважліва пагадненне чытаў. Вось, што варта было бы зрабіць. Вось. Просто я думаю, што калі вы просто, типу, не робіце контента, то, можа быць, вам там блакуюць доступ до платформы, напрыклад, такое. Таму што яна патрабуе прывязацца да вашага твіча, напрыклад. Так што, можа быць, калі я не выканаю, ну, каб ад скама нейкая абарона у іх павінна быць. Так, 3 рычага. Цікава. А навошта? А можна я падзёргаю за рычагі? Мне таксама цікава. Так, а тут нічога няма. Не, там нешта ёсць. Блин, 2 чала стаяць. А што, на што яны глядзяць? Там нейкі ресурс. 100% важны. Я, конечно, магу іх імгненна забіць, калі скіну просто гэтую хрень над імі, але зноў жа без забойства праходзім. А як умовах сервіса няма такога, як калі б ты не выканаў аніводнага выпрабавання, то ты вінен ім грошы. Ну, такое магло бы быць, але я не разлічваў нават, што гэта будзе пад пагрозай, таму што я планаваў Міо гуляць прям шмат. Тут просто ўмяшалася шмат фактараў.
што і з дакументамі патрэбна было і ўсё вось гэта. Ну просто я не разлічваў, што мяне нейкія перашкоды будуць. Тым больш што How Long to Beat казаў, што міо праходзіцца за 16 гадзін. Лухта не праходзіцца за 16 гадзін, калі ты не карыстаешся там гайдамі альбо не сядзіш там цэлымі суткамі і потым кажаш: о, насамрэч я за 16 гадзін прайшоў, калі сядзеў 30. Ось асабіста калі ты робіш дадатковую канцоўку, там дакладна не ўсё так проста. А як яны іх выбіваць будуць, калі адмовішся? Ну, тыпу, патрабуюць з твіча, не ведаю, выплата з твіча пойдзе ім. Такое малаверагодна, я не думаю, што так працуе, твіч скажа: ідзі нахрен. А то гэта што за калектары скрозь твіч. Вось, ён дакладна не хацеў бы такім займацца, але ўсё роўна. Не, я думаю, нейкія праблемы можна сабе. Не прям праблемы, а просто што ты потым платформай гэтай карыстацца не будзеш, таму што гэта гучыць як занадта удалы спосаб дзюпаць ключы. Карацей, просто ты сабе бярэш і дропаеш ключы і нічога не робіш. І працягваеш атрымліваць ключы, не выкладваючы ніякага контента. А я так разумею, што асноўны сэнс сервіса гэта ў тым, што яны падпісваюць промо-кампаніі з распрацоўшчыкамі, і гэта, па сутнасці, расход на маркетинг, які сходзіць вось на гэта. That's better. Так. А я памятаю, дзе быў капітан, і капітан, па-моему, быў вось з гэтага боку. Там праз вакно да яго можна пралезці. Вось он, капітан. Добрый раніцы, капітан. У мяне ёсць пытаннічкі. What? I'm paid up till tomorrow. Fuck off. Oh, no. Доброй раніцы. Stop it. What the? Is that thing a goblin? That thing is here for your Zeppelin, so sober up and do it quick if you ever want to see it again. What's in it for you? A ride out of here, non-negotiable. Ён дворфс. Sounds fair. Гэта будзе нашым капітанам карабля. Толькі карабля няма. My ship's parked in the docks, which seems simple enough, right? Bribe a couple of guards, get in, get out. Except those fanatics from the Inquisition are keeping a close eye on her for some reason. I barely escaped with my life. If you think you're up for it, get my ship out of there and steer her to the nearest air station. I'll take you wherever you want to go. Don't forget my Zeppelin. Hate to be woken up for nothing. Добре, абудзілі чала. Ну і ладно, я думаю, з ім можна паразмаўляць яшчэ дадаткова. Кажа, здабудь мне мой дырыжабль, і тады я тебе павезу, куды ты пажадаеш. Усё просто. Скрасці дырыжабль і уляцець нахрен. Выдаляеш стрымы і кажаш, што не гуляў у гэтую гульню і ўвогуле першы раз праечваеш. Я думаю, што на платформе будуць задаволены, калі я просто дастаткова яе пастрыміў. Тыпу, дастаткова просто контента парабіў. Таму што я зноў жа кажу, гэта ж кампрамісная як бы хрень. Яны атрымліваюць прасоўванне гульні, я атрымліваю ключик. Вось такі абмен. Усё даволі празрыста. І ў лепшым выпадку я яшчэ атрымліваю ключики, якія я магу раздаваць людзям, а калі вы у назве, ну, ёсць такая карацей хрень, што калі вы у назву стрыма, калі вы англамоўны стрімер, для мяне гэта абсалютна не працуе. Я могу спокойненько заявить, что типу, во, глядите, карате, у меня есть дропсы ключа на Міо, чакайте, і карате буде розыгрыш, і наляціць карате шмат гледачоў. Таким чынам усе выйгрышы. Ну, то бок, па сутнасці, калі казаць пра англамоўны твіч, то гэта прям супер вин-вин сітуацыя для стрімераў. Усе ў плюсе.
Асабіста калі гульня падабаецца. Тыпу, ну, хрень нейкую запускаць таксама не хочацца, таму што людзі не зацікаўлены будуць у ключы і стрыміць не цікава. Хаця ёсць і розныя чалы, якія розныя стрыміць. Вось. А калі такая файненькая, то, блин, я думаю, прям усе ў плюсе. І гэта супер танна. Ты, тыпу, адаеш не нейкія там грошы плаціш, ну, толькі за платформу, калі плаціш грошы. А па сутнасці ты толькі за ключы гэта і ўсё. А ключ згенераваць новы, гэта не каштуе нічога. Гэта не тое, каб згубленая продаж там нейкая дарагая. Рэч, што цікава, мы зараз пераляцелі і скарот сабе зрабілі, так? А, ну рэальна, у гэтую частку не трапіць проста так. Без вось гэтай станцыі. Ну, калі у нас не будзе толькі нейкай штукі, на якой можна будзе лётаць, а я ў трэйлерах бачыў, што нам параплан дадуць. Толькі пазней значна, хутчэй за ўсё. Да карабля мы амаль даляцелі. Засталося толькі разабрацца, як яго нам скрасці. Дай. Оп. Я неяк у папярэдні раз цікава залез. Я нават... А, вось. Вось мне пытаецца, я бачу. Альбо яны прыступачку забралі ў мяне. Мне пытаецца, яны спецыяльна прыступачку забралі, якой я карыстаўся ў папярэдні раз. Таму што вось там прыступачка. Я бы мог зачапіцца і падняцца наверх просто. Ну, рэальна, я ж просто... Я не памятаю, як у дэмцы я рабіў гэта, але мне падаецца, я прям максімальна хутка забраўся наверх, абсолютно без ніякіх праблем. І я забраўся вось у тым месцы. А, не, вось там можна. Вось там можна. Усё яшчэ можна скараціць. Трэба было дадаць пра дропс у назвы стрымоў. Можна было бы. Але я не ведаю, тыпу, для беларускамоўнага стрыма я не ведаю, гэта... Хаця, можа быць, я памылку вялікую зрабіў. Блін, а што, я ніяк не падскочыў? Не... Альбо атрымаецца. Вы глядзіце. Оп. Зараз мы паўтарым той же самы трук. А, не, вы... Яны рэальна змянілі гэтае месца, таму што дагэтуль я проста залез, так? А, не-не-не-не. Не-не-не. Усё нормально. Можна па дзюрачках гэтых забрацца. Усё працуе, я не прыдумаў сабе гэта. Я не памятаю, просто папярэдні раз гэта настолькі лёгка атрымалася, я нават не задумваючы, я просто ўзяў да залез. Зараз неяк быццам папланаваць прыйшлося. Ну, прыходзілі іншаземцы да цябе. Так, просто што дропс, глядзі, калі дропс так-то... Сэнс у чым? Я-то спрабаваў прайсці, чалавек дропс просто так не атрымае. Гэта ж не дропс твічоўскі. Гэта чалавек павінен... Ну, гэта калі будзе розыгрыш, так? Вось тады гэта важна. Я, можа, на розыгрышы рэальна дадам такое. Ну, тыпу, подпіс. Просто іншаземцы, блин, я бы хацеў для нашай суполкі гэта атрымліваць. Мне гіперфіксацыя на нашай суполцы, чат. Я ты пожадаю, каб у нас гэта ўсё ўнутры заставалася. Каб, як гэта, умацоўвала суполку, а не размывала яе з якой-небудзь яшчэ. Наша суполка не такая вялікая, каб раскідвацца такім. Так. А я магу нешта скрасці, а? Так, той чел, ладно. Давайте полезть просто наверх. Так, яшчэ один чел. Просто стаіць, нічога не робіць. Я памятаю, што тут былі чэлы, якія... Аздаравіны ахоўнік дзесьці хадзіў. Я памятаю, што я яго забіваў там атрутай. Так, гэта у нас... Мне патрэбна трапіць яшчэ туды ўніз. Я памятаю, я неяк гэта рабіў. Блін, гэта ўсё згадаць бы. Я ў дэмцы неяк просто прям проляцеў, мне падаецца. Пашаўся. Оп. Оп. Ніхто нічога не бачыў. Я шклянчку са здароўем я забраць не магу, так? Не, не магу. Здароў потым, калі ўжо скрадзем. А, нешта такое памятаю, так. Вось яна, цепеліна моя.
Чому подвісли? Гульня? І гульня крашнулася. Чат. Ми тривогу підняли, і гульня крашнулася. Так, добре. Паўтарым. Нарэчы, гуляць доўга яшчэ не будзем, а часу крыху няма, трэба ісці працаваць. А мне яшчэ сёння карацей доўгі дзень, і плюс наверх яшчэ і польскую рабіць, якую я ўчора не зрабіў, таму што спаць пайшоў раней. Так, я думаю, что вот это можно выдалять, захаванне маё. Больш простое, скажем так. Каб не пераблытаць потым. Так, а яно мяне... Это я уже перабраўся, так? А, і ўсё, весь гэты сегмент, яно без захавання. Зразумеў. Хуценька там не пролезьте? Не бачу. Калі пролезьте... Слухайте, там можа праз низ неяк можна. Мне яшчэ цікава, давайте яшчэ невялічкі эксперимент. Так, а дзе там? За што я чапляўся дагэтуль? Вось тут нешта. Так. Пробраліся на самый верх. Я думаю, зараз паспрабаваць праз такі низ, не доўгім высветам шляхом, які я зараз рабіў, а паспрабаваць вось так. Вось так. О, вы глядзіце. Рэальна, ну, ўсё, і прабраліся. Нават не аглядаючы верх. Супер кароткі шлях. Я думал, зараз вылететь. Не, все в порядку. Инквизиторы клятые. Shit. Report. There was no suspicious activity, Inquisitor. No one approached the quartz lock as you ordered. It better stay that way. This lock is worth more than your lives. The chest with the key has been put to safety, as per your instructions. Inquisitor. Kill anyone who steps on the Zeppelin, or I'll kill you myself. Fucking Inquisition creeps. An Inquisition-made quartz lock. Now, that's something you don't see every day. Wouldn't it be a shame if someone were to open it? Карацей, замочак так-то не простенькі, а вельмі дарагі, і яго толькі просто так не адчыніць. Патрэбны ключ. За ключом мы зараз и пойдем. Это инквизиция с Dragon Age, что-то гастролює? Не. Это зусім іншыя хлопцы. Нам патрэбна знайсці, дзе ключик, а мы уже ведаем, что за ключ, потому что мы ў дэмку гуляли. Нейкі прадмет. Yeah, freebies. Зноў жа, я уже няма сэнсу просто скіпаць лакацыю, потому что яе таксама можна лёгка там наверх проскакаць і прабрацца. Так. Куды ты пойдзеш? Там просто бачыце, пад ім нешта знаходзіцца. Оп. Добра. Некую лічыночку подобрали. Ежу можно забрать.
Не забрать, а отруціць. Оп. Блин, заўважылі. Ладно, там есть что подобрать, гэта мы ведаем. Давайте аж агледзім тэрыторыю як мага больш. Ну, агледзелі. Нам трэба наш замочак. Яны па сталіцы падобны. Ну, трохі ёсць, але зноў жа, я Dragon Age, я па шырасці я гуляў толькі ў першую. Амаль прайшоў яе, мне спадабалася, але там крыху пад канец. З-за таго, што я гуляў на высокай складанасці, я сабе паддушыў там з-за гэтага. Ну, там яна рэальна становіцца складанай, і я трохі не так развіўся, не аптымальна, карацей, білды рабіў. Вось, таму трохі праблемка. Вось, таму я не прайшоў першую частку, але пасля першай мне яна ў экшн пераўтварылася, і я такі, ну, BioWare, у прынцыпе, то ж самае зрабіла з Mass Effect'ом другім, што мне не спадабалася, і то ж самае зрабіла з Dragon Age. І ў выніку з такой больш класічнай RPG яна пераўтварылася ў экшн. І я гэтага не ацаніў. Ось, мне тады экшана не хацелася зусім. Оп, не заўважыў. Оп. Так. Давайте ён надыдзе, таму што напружвае. Там чел не глядзіць сюды, не? Глядзіць. Давайте просто пробежим. А, нет, там хтосьці іншы быў. Вось гэтыя былі. Таму я быў под такой парозай. Давайте схаваемся. Наверх трэба. Альбо яшчэ пашукаць што-небудзь. Можа карыснае што знойдзем. Ось так. Оп, тут мы ў поўнай бяспецы. А ў орках і людзях была інквізіцыя? Не памятаю. Я памятаю ў орках і людзях сюжэт Orcs and Men, ён даволі простенькі. Не, там хапае цікавых паваротаў і ўсяго такога, і там, ну, як бы плюс-мінус, і там цікавы незвычайны геймплей, яна проста крывая. Типу, праблема Orcs and Men, чаму я вам не раю яе. Вось, вы можете ў яе пагуляць, але праходзьце выключна з, типу, калі вам супер падабаецца сусвет, і вам хочацца даведацца больш пра сусвет. Геймплейна яна прапануе новую, такі даволі незвычайны падыход. Гэта унікальны па сутнасці, па сваёй сутнасці геймплей. У вас два галоўных героя, і вы у пясочніцы таксама. У вас Immersive Sim, у якім ёсць орк здаравенны, які ваяр-ваяр, і ёсць даволі такі, ну, і ёсць тыкс, па сутнасці наш, незаўважны маленькі. І вы лакацыю чысціце, вы будете забіваць, там не стэлс, так? І просто сэнс у тым, што стыкс можа пазбавіцца ад часткі ворагаў незаўважна, і да таго, як трывога паднялася, і расчысціць дарогу для нашага здаравеннага орка. І орк уже даб'е тое, што можа дабіць. Божухна. Не, ну, добра, смерць. Агульня мяне не захавала нідзе, так? Нідзе не захавала. Прыйдзецца ўсё чысціць, правяраць. Ну, карацей, не, пачакайце-ка. Ажно сюды, добра. There was something. What's this now? What the? Блін, лезу куди не патрэбна. Спяшаюся, трэба спакайней. Лепей лічыць, што Dragon Age пасля першай не існуе. Я не пагаджуся, типу, хапае вось, ну, людзей, якім падабаецца, і камусьці падабаецца на якраз такі Dragon Age, які пасля другой часткі. Просто я не адзін з гэтых людзей. Я ведаю людзей, якім не падабаецца першы. Блін. Давайте запіваюць, няхай. Я ведаю людзей, якім не падабаецца першы Mass Effect, але падабаецца другі і трэці. Вось. Так што, ну, як бы, гэта проста зусім іншая аўдыторыя. Это не твоя гульня. Так, ну, праблема, вось, я скажу, што праблема ў тым, што гэта гульні зроблены на розную аўдыторыю атрымаліся. І калі першая частка Mass Effect і першая частка Dragon Age гэта мае гульні, гэта прям крутыя гульні, якія мне супер падабаюцца. Пры гэтым другія часткі для мяне ўжо зусім не тое, просто зусім не тое. Так, зараз пачакаем, пакуль гэтыя зайдуць. Так. Ён сюды глядзіць, бляха. Я думаю, ён разгарнуўся. Добра, няхай забівае. Ще одна стрела і все, мінус я.
Вось, і якраз таки з-за таго, што яны зроблены не на тую аўдыторыю, адсюль узнікае канфлікт. Як бы проста, ну, папулярнасць яны набралі за першыя свае часткі. Вось, а потым як бы працягваюць на абсалютна іншай аўдыторыі, якая шырэйшая за першую. Вось, ну я не ведаю. Ну, калі ім па грашах гэта спрацавала, то ну цудоўна, я віншую іх. Просто гэта ўжо не для мяне рабілася абсалютна. Што шкада. Ну, типу, мне цікава, але геймплейна мне не падабаецца. Оп. Так, зноў гэты чел. У іх нейкі расінхрон дзікі. Яны па-рознаму ходзяць. Так, вось гэты чел мінус. Давайте. Гэта факел перашкаджае. Я яго прыбяру. Так. Оп. Я просто зараз спрабую сабраць як мага больш розных штук. А гэтыя чэлы са мной не пагаджаюцца. Мне падабаецца моя гэта самая жылка. Оп, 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 оп. Не той кнопку націснуў. Яна зараз паходню гэтую. Let's take a look. Ага, і вось ён там. Добра, зразумеў, мне па сутнасці карысней злавіць момант, калі гэты чэл адыдзе, і тыя чэлы адыдуць. І тады я магу устаць і проста залезці сюды і забраць тое, што там стаіць. Ну, типу, па справаздачах, наколькі я ведаю, Mass Effect 2 прадаўся лепей, чым першая частка. Так што BioWare не... Ну, типу, зрабіла ли яна памылку? Я не ведаю. Я думаю, што памылку яна не зрабіла, калі ім гэта ў плюс шло. А адзінае, што, ну, як бы, тое, што яны не развілі потым сваю же серыю, якая папулярная, той же Mass Effect, гэта шкада, гэта трошки дзіўна. Таму што гэта, лічу, працяўбаліся. А ім, падаецца, нікуды не сходзіць ніколі. Я, можа быць, падабраўся бы... Блін, а як тады? Як абакрасці, каб мяне не заўважылі? О, там яшчэ нешта бачна. Бачите, там знаходзіцца. Я зараз гэтым скарыстаюся, каб паглядзець. Вось он мяне заўважыў дагэтуль. А можна праз верх неяк да яго пралезці? Здаецца, не. А што калі я проста адчыню? Оп, толькі не выходзь за дзверы. Просто закрый іх. Не заўваж, не заўваж, не заўваж. Не разгарніся сюды. Уф. Дзверы засталіся адчыненыя. Цудоўна. Тэарэтычна зараз. Оп, не. Оп. Я вельмі жадаю скрасці ў яго штуку. Чтобы гэта штука не была. Так, карацей, мне просто было цікава пра інквізіцыю ў свеце Стыкса. А, ну... Са інквізіцыяй Стыкса я не ведаю. Я прям не ведаю. Я не ўпэўнены, што яна была ў папердніх гульнях. Я магу перакатам туды хутка дабрацца, але там людзі ходзяць. Гэта праблема. І выбірацца яшчэ будзе пад пытаннем як. Давайте хрень зробім. Оп. Зноў жа. Опс, выбач. Нармальная, карацей, штука. Трэба забраць у яго. Там крутая штука, только мы зараз пачнем з яе, таму што захавання зараз няма ніякага. Так. Я ў 3 частцы Dragon Age згуляў упершыню 24, і я задушыўся ў першай, асабліва ў вежы магаў і глыбінных тропах. Я глыбінныя тропы і вежу магаў спакойна прайшоў. У мяне праблема... Блин, спаліўся. Таму што не падкрадваўся. Давайте, забівайце. А, гоблін, не, лавіце, адкуль ён? А, ён скраў яшчэ штуку нейкую. І схаваўся тут. О, не, хто тут можа быць? Бедны гоблін. Не, ты гоблін. А, усё зарубілі. А, ў 24-м годзе, зразумеў. Вежа магаў і глыбінныя тропы, яны не вельмі арыгінальна выглядаюць зараз. Я ўпомню, асабіста глыбінныя тропы, яны нават тады былі слабаваты лакацыі, я ж скажу, занадта паўтараючыся і манатоннай. Вось, але ўсё ж такі неблагой. Ну, тыпу, першая частка была файная, таму што яна была
У той момент було вельмі мала. О, тут проход увесь гэты час быў. Блін, я лухтой нейкі займаўся чат. Вось гэта патрэбна было зрабіць. Вось і ўсё. Вось так яно і крадзецца. Галоўнае, каб гэты чел просто не заўважыў мяне, калі я падбіраю. Опс. Я просто не жадаю выкарыстоўваць сваю небачнасць. Давайте, няхай заб'е. Я не жадаю выкарыстоўваць небачнасць для гэтага. Яно таго не варта. Вось, першая крутая была, таму што яна якраз кідавала партыйныя РПГ, якіх было мала, прям супер мала, і гэта не хапала прям вельмі моцна. Я лічу, поспех першага Mass Effect'а таксама пабудаваны часткова на гэтым. Таму што ён нагадываў экшн па тыпу ролевую партыйную РПГ. Мне з-за гэтага хацелася ў яе гуляць. Так, давайте дачкаемся, калі ён нагарнецца да сваёй штук. Блін, не то я націснуў. Спрабаваў, карацей, скарыстацца ўсё ж такі небачнасцю сваёй і схавацца. Не атрымалася. Я ўпершую гуляла, як выйшла, і яна стала другой улюбёнай пасля Baldur's Gate 1-2 гульнёй. Некалькі разоў прайшла, а другой вельмі засумавала. Я вось кажу, яно такі экшен, абсалютна проста цісні, пакуль не пераможаш, для мяне стаў. Я разумею, што высокімі складанасцямі можна гэта ўсё выправіць, але не экшана мне хацелася тактыкі і карыстання здольнасцяў персанажаў, а не пратыківанне гэтага ўсяго. Гэта настолькі прям не туды трапляла. Оп, бачце? Галоўнае быць наглым, вось. У Стыкса ёсць чаму павучыцца. Так, яскравы яго там рэчы гэтыя. Зараз патрэбна іншую частку. Каб вы разумелі, захавання проста няма хуткага. Таму проста крадзем, што крадзецца. Так. Аналагічна, і справа нават не ў механіках, яны на працягу вельмі такія сабе. І не ў персанажах, яны таксама не тое, каб да халеры цікавыя. Справа ва ўсім разам. Проста якасна іншы ўзровень. Гэта пра другі Dragon Age, альбо пра што гаворка канкрэтна? Забіваць варту нельга? Можна. Можна. Абсолютно не забаронена. Оп. Так, давайте-ка не будем... Пачакаем лепей. Гэта моя... Я про Dragon Age. А якую частку? Про другую зараз? Ну, просто конкретно твою. Бо з другой згодны. Ну, типу, прям згодны. Так, он там не спыніцца? Не спыніцца. Finders keepers. Добра. Хто знайшов, того і тапки. Так. DA2. Ну так, згодна. Яно неяк, типу, глобальна, падаецца, нічога дрэннага няма, але вось нейка не то. Але, я кажу, яшчэ ў той момант я вельмі жадаў партыйны РПГ сабе. І мне вельмі не хапала, і вось калі Dragon Age 1 крыху гэтае жаданне прыцішыла, то другая просто не туды абсолютно біла для мяне і абсолютно не патрэбная мне гульня у выніку. Такая вось хрень. Тую браму, дарэчы, варта было бы адчыніць, просто каб яна была адчыненая. Давайте гэта зробім. Просто чаму яна не адчыненая, правильно? Так. Гэты двое зараз пайдуць, мы зараз адчынім браму. Оп, ёсць. Мы ўсё яшчэ не знайшлі, дзе знаходзіцца ключ. Трэба было бы яго знайсці, каб проста захаванне сабе атрымаць, а мне ўжо даўно патрэбна ісці. Як звычайна затрымаўся. Так, наверсе яшчэ людзі ёсць. О, і тут ёсць што скрасці. Ну, хоць гэта пазітыўна. Давай, сыходзь. Мне толькі скрасці. Стоўна. Яшчэ досведу крыху.
падаецца, я ў папярэдні раз неяк хітра праз знешні ўвогуле просто праз іншую лакацыю неяк пралез. Я зараз не магу прыгадаць нават, як пралазіў-то. Тут настолькі шмат мелкіх праходаў, што няма проста правільнага варыянта, як гэта рабіць. Мне вельмі падабаецца, як будуюць лакацыі Cyanide Studio, ну, то бок распрацоўшчыкі. Яны прям кайфовыя робяць лакацыі. Для такіх вось, як я. Таму што вось я, хоп, забраўся наверх. Хоп, я зараз праз лева пройду. Проверу. Там хтосьці ёсць? Ёсць. Давайте пройдем. Мы яшчэ і гэтае месца аббяром. Чтоб гэта не было, я скраў. Чаго я вартавых не чапаю, ці тут няма бясшумных забойстваў. Ёсць бясшумнае забойства, можна забіваць гэтых самых, просто я так гуляю ў стэлса. Я гуляю ў стэлсы, каб мяне ніхто не заўважыў. Вось што я раблю. Это мой стиль просто праходжання. Мне падабаецца так праходзіць. Так, наверх не пролезьте. Добра. Я ў стэлсы гуляю наступным чынам. Ніхто не павінен памерці, акрамя тых, хто павінен памерці, так? Ніхто не павінен, ну, типу, ніхто не павінен мяне заўважыць. Типу, мяне ніколі тут не было, я нікому не нашкодзіў. Вось такі падыход. Блин, я ожидаю, каб захаванне, ну, захавацца, але захавацца-то нельга. А можна, калі я сыйду, гульня захавае? Просто я прям шмат нарабіў чаго. Блин. Давайте спробуем яшчэ праз лева вось тут абысці. Яшчэ одна спроба. Ён пойдзе налево, так? Так, вось налево пайшоў. Я просто памятаю, што ў правым пакоі, падаецца, вось туды мне патрэбна трапіць. Пытанне толькі як, і каб мяне не запалілі яшчэ. Мы так доўга будзем праходзіць, насамрэч, з тымі, які я паставіў максімальную складанасць, але камон, чаму бы не, правильно? Яшчэ падабаецца, што іх тое поле зроку, яно з іх сылба просто свеціць. Так. Вось там акенца. Оп. Так, тут адсюль ён, спадзяюся, не заўважыць. Бурштын я адсюль не атрымаю. Вось гэта я адчыніць магу. Гэтага затушым, просто каб нас не спалілі. Я думаю, што калі мы спусцімся зараз сюды ўніз. Оп, нас захавала. Цудоўна, чат. Глядзіце, я на гэтым буду скончваць, таму што я затрымаўся, але вельмі хацелася яшчэ дарабіць, што тут робіцца. Давайте кат-сцэну ўжо, ладно, паглядзім. З ключом, як мы ключ атрымліваем. Я думаю, захаванне будзе і пасля гэтага таксама. Ключик. I must say, I'm pretty curious to see what could open a quartz lock like that. Or who, I suppose. You're not the Inquisition. Not unless they drastically changed their recruitment profiles. Can you get me out of here? Вітаю. Whoa, slow down. I came here to find something. Я на that її will open the quartz lock. ключ. A quartz lock that's keeping a Zeppelin stuck at the docks, correct? And how would you know that? Because people can't seem to keep their mouths shut around here, or suspect the strange chest next to them might be listing in. And you were inside that chest because? Because I can open the quartz lock, which is the reason you wanted that chest in the first place. So I'll ask again. If I open it, can you get me out of here? I can't steer a Zeppelin on my own. I think that could be arranged. Кстати, яна можа адкрываць такія замкі. Яна, па сутнасці, ёсць ключ. Але... Could you secure the path? I Так. don't like knowing those guards could be in our way. Yeah. Давайте зробім трошки адмычка нам спатрэбіцца. А па сутнасці больш нічога я рабіць пакуль не магу. Давайте яшчэ одну адмычку. Будзе дзве. Яны нам спатрэбіцца. Так. Там два чэла заўважылі паходню, якую я вырабіў.
Вось, дыверсію трэба зрабіць, але гэта ўжо дадаткова, што мы будзем рабіць, мы звон пазвонім у наступны раз, нікога мы забіваць не будзем. На гэтым я вас буду пакідаць, я вас перадам далей. Заўтра у нас... што ж у нас там на заўтра? Чакайце-ка. Я не памятаю, з головы вылецела. Divinity, не? Зараз, оп, каманда. Метафоры і фантазію, дакладна, трэба спампаваць яе. Добра, заўтра гуляем у метафор рефантазію, будзем далей праходзіць. Можа быць, я не думаю, што мы будзем пачынаць яе па новай. Я паспрабую адаптавацца ў тым, што там адбываецца, ну, як ёсць, таму што, блін, я не памятаю. Мы праходзілі адзін раз, пагулялі, нагулялі стрым і ўсё. Вось. У пятніцу будзе тое, што пераможа заўтра. Заўтра а 12, нагадваю, па почце будзе вызначацца, хто ў нас пераможца, і той, хто набярэ больш за ўсё пунктаў, будзе мець найбольшую колькасць пунктаў у гэты момант, тая гульня і пераможа. На гэтым я вас пакідаю, я вас перадам далей, я вас перадам да... Не ведаю, каго яшчэ пакуль гляджу. Я бачу, што Nine Ravens гуляе, вось давайте да яго і паляцім. Вось, а з вами пабачымся заўтра. Да пабачэння.